Гэта раён Дамба, Бруклін, у пачатковай сцэне фільма «Шпіёнскі мост». А вось як гэтая ж вуліца выглядае сёння. Каб зрабіць гэтую сцэну пераканаўчай, нібыта яна адбываецца ў 1957 годзе, кожную дэталь трэба было змяніць, нават шрыфты на шыльдах. Гэта была праца Рэны дэ Анджэла, намінанткі на Оскар у катэгорыі «Лепшае мастацкае афармленне», якая аднаўляла гістарычныя перыяды ў такіх стужках, як французская дэпеша, вістсайская гісторыя, дасье і вар'яты. Вось газетны кіёск, які сустракаецца ў кожным фільме. Напэўна, кожны ў Нью-Йорку выкарыстоўвае яго разоў 10. Рэна показала нам кампанію Eclectic Encore Props, каб растлумачыць, як яна ператварыла сучасную вуліцу Нью-Йорка ў капсулу часу 1950-х. Калі лакацыя для здымак абрана, першы этап працы гэта схаваць тое, што не адпавядае эпосе. Пачынаецца гэта з дэмантажу камер назірання і замены ўсіх аўтамабіляў на вуліцах на вінтажныя мадэлі з нумарнымі знакамі той эпохі. Адна з першых дэталяў для замены – усе магчымыя шыльды. І каб ведаць, што трэба павесіць, трэба разумець гісторыю. Раней на лаўках малявалі рэкламу ў 20-х, 30-х, 40-х, 50-х гадах. О, вось гэта цудоўна, я б размясціла іх у шыбе тытунёвай крамы. Гэта вялікая шыльда з шынамі, выкарыстаная ў шпіёнскім мосце, дапамагла зрабіць Дамба больш прамысловым у стылі 50-х, у адрозненні ад яго сучаснага выгляду з высотнымі жылымі будынкамі. Шмат раёнаў таксама гістарычна вызначаліся сваімі супольнасцямі, таму патрэбны культурныя маркеры, як, напрыклад, гэтыя шыльды на іўрыце ці рэкламы спецыфічных прадуктаў. Падаецца, я выкарыстоўвала гэтую прасалёную рыбу ў шпіёнскім мосце. Калі яны намаляваныя, гэта выглядае старэй, бо гэта не масавая вытворчасць. Дробныя дэталі могуць мець вялікае значэнне. Гэты рэльефны тэкст, верагодна, з 50-х ці 60-х, а плоскі на гэтых шыльдах азначае, што яны былі выраблены пазней, бо большасць гарадоў скончыла выкарыстоўваць рэльефныя дарожныя знакі ў 70-х і 80-х. Шрыфт таксама можа шмат чаго распавесці. Гэтая шыльда з забаронай плявацца ў метро выглядае старэйшай за шыльду цырульні, бо такі тып існуе з 19 стагоддзя, а вось шрыфты тыпу санс-серыф сталі больш распаўсюджаны ў 80-х. Акрамя шрыфтоў і рэльефнасці, галоўнае, на што звяртаюць увагу дэкаратары, каб вырашыць, што адпавядае эпосе, гэта матэрыялы. Для гэтага трэба ведаць, з чаго рабілі шыльды ў мінулыя дзесяцігоддзі. Метал. Дрэва. Мабыць, з 20-х ці 30-х, бо гэта чугун. У адрозненні ад гэтых матэрыялаў пластык выкарыстоўваецца толькі ў апошнія дзесяцігоддзі. Аднак надпісы могуць зрабіць толькі частку працы. Некаторыя сучасныя элементы літаральна замацаваныя ў зямлю, таму Рэна закрывае іх з дапамогай пустых скрыняў і бочак. Старыя тэлефонныя будкі могуць прыхаваць іншыя сучасныя элементы. Гэтая будка ідэальна падашла б для вуліц Манхэттана з сярэдзіны 50-х да канца 70-х. Рэна таксама можа адрозніць тэлефоны 50-х па шырыні і стылі дыску. Пластыкавы дыск і кнопкі з'явіліся пазней, у 70-х і 80-х. Стратэгічна размешчаныя кіёскі таксама могуць схаваць вялікія сучасныя элементы, напрыклад, сучасныя светлафоры ці ліхтары. Яна зрабіла 6 такіх кіёскаў для дэкарацый 70-х гадоў у фільме «Дасье». Для фільма пра 50-е яна узяла такі кіёск і напоўніла яго часопісамі, газетамі, шыльдамі і таварамі звычайнымі для той эпохі. На шчасце, тут такога хапае. Гэта ўсё сапраўдная упакоўка, усе гэтыя рэчы. Акрамя таго, што дэкаратары атрымліваюць прадметы эпохі з падобных рэквізітных дамоў, яны даследуюць падвалы мясцовых прадуктовых крамаў, дзе ўладальнікі часта захоўваюць тавары з мінулых дзесяцігоддзяў. Тут рэчы, якія падыходзяць для гаспадарчых крам, тут для цырульняў. Паводле Рэны, ключавым для таго, каб шыбы крам выглядалі сапраўднымі, з'яўляецца колькасць тавараў. Часам яна скануе упакоўку, друкуе яе копіі і выкарыстоўвае іх, каб абгарнуць шэрагі пустых скрынак. Дэкаратары таксама шмат вывучаюць спажывецкую культуру эпохі, асабліва для 1950-х, паколькі спажывецкія тавары аказалі вялікі ўплыў на вобраз таго часу. Ім трэба ведаць, што людзі куплялі і прадавалі, якія паслугі прапанаваліся на кожным рагу вуліцы. На кожнай вуліцы заўсёды была майстэрня шаўца, бо людзі не куплялі новы абутак, калі іх зношваўся. Яны ішлі і рамантавалі, так што на кожнай вуліцы заўсёды быў майстар. Новыя тэхналогіі, як, напрыклад, тэлевізары, таксама дэманстраваліся ў шыбах. Гэта ідэальна для крамы электронікі. Для 50-х гадоў патрэбны тэлевізары з антэнамі з зайчымі вушкамі ці іншыя квадратныя мадэлі. Вось гэта дакладна 50-е, гэта таксама, а гэта раннія 50-е. Падобныя радыі яна выкарыстоўвала для дэкарацый французскай дэпешы ў стылі 50-х. Нават адзенне ў крамах мела свае асаблівасці, характэрныя для розных эпох. Вось гэта я паставіла ў жаночую краму адзення. Для манекенаў, што запаўнялі шыбу універмага ў вістсайскай гісторыі, Рэна знайшла вінтажныя галавы манекенаў, якія ў 50-е гады для жанчын былі круглейшымі і з меншай колькасцю касметыкі ў параўнанні
параўнанні з пазнейшымі дзесяцігоддзямі. Бачыце розніцу ў тварах? Яны проста маюць іншую структуру, і валасы тут вылеплены. Я ўзяла б гэта ў фільм пра 50-е. Мужчынскія манекены 50-х гадоў выглядалі значна худзей і менш мускуліста, чым зараз, таму яна выкарыстоўвала манекены падлеткаў для мадэлявання целаў мужчын. Яшчэ адзін элемент, створаны адмыслова для версальскай гісторыі, быў менш прывабным. Вось гэта больш сучасная гарадская сметніца, ад якой нам трэба пазбавіцца. На вуліцах 50-х і 60-х былі б старэйшыя металічныя сметніцы, і гэта не такая старая, але мы пафарбавалі яе, і зараз выглядае добра. Для вестсайдскай гісторыі я зрабіла каля 400 такіх кантэйнераў, бо ўсюды, дзе мы здымалі, ім патрэбна было шмат смецця. Але некаторыя дэталі складаней замяніць, напрыклад, вулічныя ліхтары. Іх можна замяніць лічбава ў постпрадакшане, але калі патрэбны правільны выгляд на здымачнай пляцоўцы, выкарыстоўваюцца накладкі. Вось, бачыце тут? Гэта падробленыя накладкі, каб можна было абгарнуць сучасны ліхтар, ператварыўшы яго ў такі. І вам ужо не трэба дастаўляць сапраўдны цяжкі слуп. Дызайнеры таксама могуць замяніць лямпачкі, як у Джокеры. Готэм 1981 года меў вулічныя ліхтары з натрыевымі лямпамі, якія давалі жоўта-аранжавае святло. Таму каманда замяніла сучасныя светладыёды на старыя лампы, каб дасягнуць патрэбнага колеру. Менавіта такія дробязі могуць зрабіць сцэну эпохі сапраўднай ці сапсаваць яе. Пры такім аб'ёме дэталяў падрыхтоўка вуліцы можа заняць дні ці нават тыдні, каб зняць усяго некалькі хвілін экраннага часу. Гэта тое, што патрэбна, каб стварыць эфект падарожжа ў часе ў цэнтры сучаснага горада. Мы зробім 200 газет і аддам у рэквізітару 10, каб іх маглі выкарыстоўваць людзі для чытання. Калі ж, напрыклад, 100 чалавек павінны чытаць, то рэквізітар зробіць 100 газет. У дасье гэта былі проста кучы і кучы газет.